Вітаем вас у чарговым выпуску серыі падкастаў «Абяцанне няшчасця. Гендэр, праца і міграцыя», які паўстаў на аснове шэрагу артыкулаў з навуковага часопіса «Топас» Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта. Нумар даступны онлайн на сайце універсітэту. І сёння расказваць пра сваё даследаванне мы запрасілі Наталлю Шэрбіну. Наталля Шэрбіна даследчыца з Беларусі, навуковая супрацоўніца Інстытута сацыялогіі Літоўскага цэнтра сацыяльных даследаванняў. Таксама Наталля ўдзельнічала ў нашай лабараторыі, пра якую мы расказвалі з Альмірай Усманавай па ўступным падкасці. І акурат даследаванне «Crossing Borders: Social and Economic Deprivation of Belarusian Women Migrants in Lithuania» перасячэнне межаў сацыяльна-эканамічнай страты беларускіх жанчын-мігрантак у Літве з'яўляецца вынікам працы ў межах гэтай лабараторыі. Вітаю, Наталля. Скажы, калі ласка, чаму менавіта гэта тэма? Дзякуй за пытанне, дзякуй за запрашэнне. Гэтая тэма, яна ўзнікла з асабістага досведу, натуральна. Я мігрантка, пераехала ў Літву ў 22-м годзе. Нягледзячы на тое, што даследчы досвед на некаторы час прыпыніўся, рэфлексія і даследчы зуд, ён заўсёды заставаўся. І вось гэта асмысленне таго, што штодзённа мянялася, з'яўлялася новае ў новай краіне, яно мяне суправаджала, мяне, маю сям'ю. І калі стала пытанне, ці магу я працягваць даследчую працу ў іншай краіне, не ў сваёй краіне, і калі буду працягваць, то з якой тэмай я буду яе працягваць, міграцыя ўзнікла натуральна. Гэта асабісты досвед, я сацыяльная даследчыца, міграцыя пытанне сацыяльнае, палітычнае, эканамічнае, гэта тое, што я пражывала ў той момант, гэта тое, што я ведала і што мяне цікавіла. Як гэта праходзіць у мяне, як гэта суадносіцца з досведам мігрантаў, жанчын. І вось калі з'явілася такая прапанова да даследчай лабараторыі, то нават пытання не ўзнікала, што даследаваць. І больш за тое, маё такое асабістае меркаванне, я ўпэўнена, што досвед міграцыі, любы досвед павінны аналізаваць людзі, якія маюць асабісты вось такі вось досвед. Міграцыю павінны аналізаваць мігранты. Асабліва ў якасных даследаваннях, асабліва ў сацыяльных навуках, то інакш гэта будзе такі вось крыху скажонае уяўленне, скажоная перадача досведу. Вось таму тэма ўзнікла, хутчэй не тэма, а аб'ект даследавання ўзнік, гэта міграцыя, жаночая міграцыя. А ўжо ў межах гэтага шырокага поля я вылучыла такія аспекты міграцыйнага досведу, як абмежаванні, бар'еры, якія ў сваім даследаванні я назвала як сацыяльна-эканамічныя дэпрывацыі, з якімі сутыкаюцца жанчыны у эміграцыі. Вывучала я гэта на прыкладзе Літвы, таксама з-за таго, што я пераехала менавіта ў Літву і разумела вось праз свае асабістыя адаптацыйныя, інтэграцыйныя працэсы, як гэта можа працаваць. Ці магла б ты падрабязней расказаць, якія пытанні былі, для каго гэтае даследаванне, пра што, то бок пайсці ўглыб? Калі збольшага акрэсліваць усю гэтую тэматыку сацыяльна-эканамічнай дэпрывацыі жанчын, гэта агульная тэма ў міграцыйных даследаваннях. Не толькі мая персанальная, гэта вось тое, што іншыя даследчыкі ў іншых краінах аналізуюць. Самі дэпрывацыі гэта абмежаванні ці страта доступу да эканамічных рэсурсаў, да сацыяльных рэсурсаў, якія ўзнікаюць у сувязі з эміграцыяй. Эміграцыя можа быць трыгерам ці ў сувязі з асаблівасцямі той краіны, у якую пераязджаюць людзі. Напрыклад, палітычны уклад у краіне ці эканамічныя асаблівасці, грамадскае ўспрыманне мігрантаў. Усё гэта ўплывае на тое, як пачуваюць сябе мігранты ў новай краіне. І, адпаведна, дэпрывацыя – гэта такі маркёр перспектыў ці паспяховасці інтэграцыі. Калі на стане адаптацыі любыя мігранты, любыя яны сутыкаюцца
з нейкімі абмежаваннямі, потому што міграцыя і жыццё ў новай краіне гэта па сутнасці жыццё з нуля. Тое, што мы ведалі, тое, што ў нас было узрошчана, выбудавана ў выніку сацыялізацыі, дзе мы нарадзіліся, гэта ўсё мы разумелі, гэта было ўсё з намі там з дзяцінства, мы разумелі, як працуюць інстытуты, як працуюць сацыяльныя сувязі, гэта ўсё нам дапамагала пачуваць сябе добра, мець доступ да звычайных такіх рэчаў, якія нам падаваліся дома звычайныя, адукацыя, ахова здароўя, разумення будучай ці бягучай сваёй перспектыве прафесійнай. Гэта ўсё выбудоўвалася, яно нас аталяла і было зразумела. Калі мы пераехалі ў новую краіну, нават у такую блізкую краіну, вось я кажу пра свой досвед і тэму даследавання ў Літву, геаграфічна гэта амаль нічога, ніякай розніцы не будзе, ментальна таксама вельмі блізкая краіна, але ўсё роўна гэта жыццё з нуля, і гэта такія рэчы, як разуменне нават інстытутаў. Гэта мы не настолькі розныя, каб былі розныя інстытуты блізкія, я маю на ўвазе, напрыклад, адукацыйныя, некаторыя дзяржаўныя інстытуцыі. Яно ўсё раўно ідзе вось так нібыта у поцемках. Табе патрэбна вельмі шмат інфармацыі, каб зразумець, як што працуе ў новай краіне. Каб проста пачуваць сябе перш-наперш комфортна, проста адаптавацца. Тое самае з людзьмі. Выбудоўваць адносіны з людзьмі, выбудоўваць сацыяльныя сувязі. Гэта тое, што было зразумела ў роднай краіне, у новай краіне можа стаць вось рэальным чэлленджам, калі ты некаторыя рэчы, якія проста прагаворваюцца, могуць выклікаць непаразуменне, а калі ўжо ёсць моўны бар'ер, то гэта ўвогуле вельмі складана выбудоўваць новыя сацыяльныя сувязі не толькі ў межах сваёй міграцыйнай суполкі, беларускай суполкі, але вось з прымаючай супольнасцю, з людзьмі, якія вось у гэтай краіне нарадзіліся і жывуць, і гэта выклікае пэўны дыскамфорт, мякка кажучы. Ён можа потым трансфармавацца ў рэальныя абмежаванні у рэальным жыцці. Напрыклад, калі не выбудоўваюць сацыяльныя сувязі, то чалавек можа ў будучым, жанчына, напрыклад, ці мужчына, неважна, у дадзеным сэнсе, быць абмежаваным у магчымасцях працаваць, у магчымасцях аднавіць сваю прафесійную кар'еру, у магчымасцях забяспечваць сябе, матэрыяльна забяспечваць і нават у фізіялагічных магчымасцях, калі вось гэта пачуццё дыскамфорту вызывае псіхалагічныя праблемы, якія потым не даюць умоўна арганізму нармальна функцыяваць, каб працаваць, жыць звычайнае жыццё і рэалізоўваць тое, што планавалася ці што было звычайным у сваёй краіне. І таму вось гэта тэма дэпрывацыі, яна мнагаслойная, і вось адно выклікае другое. А што тычыцца жанчын, тое, што паказала маё даследаванне, першыя адаптацыйныя крокі гераіні майго даследавання, удзельніц, яны звязаны з выбудоўваннем менавіта новага звычайнага жыцця. Не нешта такое вось незвычайнае, недасягальнае, а проста звычайнае жыццё. Напрыклад, даведацца, у якія крамы хадзіць, да якіх дактароў хадзіць, калі гэта жанчыны з сямейнымі абавязкамі, куды, у якія школы аддаваць дзяцей. І гэтыя пытанні ў нас не ўставалі ў Беларусі ніякім чынам, таму што ты гэта ведаеш, максімум там у чаціках спытаешся у сяброў, у чацікі пачытаеш, проста каб накапіць інфармацыі. Але гэта ўсё зразумела проста. Такая руціна, тое, што я называю у сваім даследаванні, такая звычайная руціна. З першых дзён гэта з'яўляецца не тое, што праблемай, складанасцю. І надалей. Гэта патрабуе дадатковых высілкаў. Жанчыны, яны пераехалі, гэта было стрэсова, любая міграцыя, яна ўплывае на чалавека, на фізічны, эмацыянальны стан, але надалей, канешне, залежыць ад прычын пераезду і ступень рызыкаў, але ў любым выпадку, незалежна гэта былі мігранты эканамічныя, палітычныя, па гуманітарным сэнсам, каштоўнасным сэнсам, усё роўна ўсе выбудоўваюць звычайнае жыццё. Усе жанчыны, яны пераехалі, трэба жыць звычайнае жыццё, добра тут ужо ў такой безапаснасці адноснай, нават не адноснай. Звычайнае жыццё так атрымліваецца, што вось чэлленджам з'яўляецца. Вось разабрацца з гэтымі простымі рэчамі. Надалей трэба пераходзіць на больш ужо такі наступны ўзровень. А што далей? Хто ты?
кім ты будзеш тут працаваць, дзе ты будзеш здабываць сродкі для сябе, для сваёй сям'і, для сваіх дзяцей, калі ёсць залежныя чальцы сям'і. І гэта ўжо ўзровень ідзе эканамічных дэпрывацый. Частка, вось, напрыклад, маіх удзельніц, яны пераехалі з пэўным досведам, і яны пераехалі ці ўслед за сваімі працадаўцамі, ці маючы нейкае працоўнае месца, звязанае з Беларусю тут у Літве. І падаецца, што пытанне пра працаўладкавання не стаяла, але ўсё роўна вось гэтыя прафесійныя магчымасці, яны раптам аказаліся таксама тут абмежаванымі. Уже не кажучы пра жанчын, якія прыйшлося, а большасці таксама па вынікам, гэта ўжо не майго даследавання, а даследавання калег з бюро пра ўзнаўленне чалавечага патэнцыялу. У жанчын часцей атрымоўваецца так, што ў эміграцыі яны вымушаны адмаўляцца ад свайго былога прафесійнага досведу і выбудоўваць новы. І гэта такая істотная дэпрывацыя, істотнае абмежаванне, якое не дае магчымасцяў для некаторых жанчын узнавіць той прафесійны ўзровень, які быў у Беларусі. Што тычыцца Літвы, гэта ў большасці звязана з моўнымі бар'ерамі і асаблівасцямі рынку працы, з асаблівасцямі прафесійнага кам'юніці. Для некаторых спецыялістак, я не буду тут пералічваць, каму складаней, у кожнага свае асаблівасці, але для некаторых даступныя варыянты працы толькі вось беларускай супольнасці, напрыклад. А калі выходзіць са сваёй прафесіі на літоўскі сектар, то гэта вось мова і адсутнасць прафесійных кантактаў, напрыклад. Адсутнасць рэпутацыі прафесійнай у гэтай сферы, у якой ты працавала ў Беларусі. І таму вось з такой стратэгіяй выхаду з гэтай сітуацыі можа з'яўляцца змена працы. Вось гэта што тычыцца эканамічных дэпрывацый, тут я вылучала прафесійныя і фінансавыя, таму што ўсё ж такі шмат у эміграцыі залежыць, вось уласнае пачуванне залежыць ад фінансавай стабільнасці і уласна выбар прафесійнай устаноўкі, магчымасці працягваць кар'еру ці адкатвацца ў ёй, ці увогуле вяртацца там у Беларусь, калі не атрымоўваецца з працы. Гэта залежыць ад таго, і як манетызуюцца твае прафесійныя навыкі. Калі, напрыклад, ты можаш заставацца ў прафесіі, але ты не будзеш атрымліваць дастатковых фінансавых рэсурсаў для таго, каб нармальна тут пачувацца. І вось што тычыцца удзельніц даследавання, мы абмяркоўвалі вось гэтыя пытанні фінансавых абмежаванняў, фінансавых дэпрывацый. Яны натуральна ўзнікаюць, калі ты пачынаеш тут жыццё з нуля, ты абмежаваны ў сродках, не толькі з-за таго, што іх ніколі не будзе хапаць, а проста з-за таго, што ты выбудоўваеш, нават банальна набываеш рэчы, якія ў цябе былі, а ў жанчын, вось, напрыклад, з досведам паўторнай эміграцыі, мы абмяркоўвалі цікавы адзін кейс быў, калі ты банальна купляеш кожны раз там у Украіну з Беларусі, потым з Украіны ў Літву, і ты кожны раз там талеркі набываеш. Ты набываеш рэчы, якія, падавалася, табе ў Беларусі ты набыла, і табе іх хопіць на пэўны час. І з-за гэтага траты ўзрастаюць, фінансы абмяжоўваюцца вось такімі вось за конт таксама самого факта эміграцыі і тое, што многія таксама прагаварваюць у інтэрв'ю, вось адсутнасць уласнага жылля, тое, што было у большасці прадстаўлена ў Беларусі, мелася ў Беларусі. Гэта для ўсіх гэта не праблема, гэта проста факт, які трэба менеджерыць умоўна. Ты павінна размяркоўваць свае рэсурсы такім чынам, щоб кожны месяц выдаткоўваць пэўную частку на аренду, частку на неабходныя рэчы, і неяк гэтымі потокамі кіраваць, менеджерыць іх. І вось тое, што я бачыла з даследавання, вось фінансавыя гэтых дэпрывацый вельмі добра да іх жанчыны адаптаваліся і нават прагаворвалі свае стратэгіі, як структуруюць траты, паўсядзённыя траты, як адкладваць грошы. Такая фінансавая граматнасць эмігранткі з'яўляецца. Гэта не пытанне выжывання насамрэч, гэта проста тое, аб чым мы не думалі там у роднай краіне, пераехалі, і вымушаны быць такімі добрымі менеджерамі для сябе, для сям'і, калі гэта жанчыны, дзецьмі, сем'ямі. І вось такая уразлівая група жанчын, калі маці з дзеткамі, не ў пары, калі вось адказнасць за фінансавы дабрабыт, ты несеш не толькі за сябе, ты несеш за свайго дзіцёнка, і асноўная гэта адказнасць кладзецца на жанчыну. І гэта таксама такі вось фактор,
фактар, які абумоўлівае іншыя дэпрывацыі, калі трэба размяркоўваць фінансавыя рэсурсы абмежаваныя, улічваючы патрэбы дзяцей, у першую чаргу патрэбы дзяцей, залежных чальцоў сям'і, і такім чынам адаптаваць свае жыццёвыя стратэгіі. То бок я абмалявала прыкладамі дэпрывацыі, я іх структуравала ў даследаванні, вылучаны дэпрывацыі сацыяльныя, гэта страта сацыяльнага атачэння, сацыяльнай падтрымкі, сацыяльнага забеспячэння, у тым ліку, гэта доступ да сацыяльных інстытутаў, да адукацыі, гэта больш тычыцца дзяцей, да аховы здароўя і увогуле магчымасць зберагаць сваё здароўе. Гэта тое, што тычыцца сацыяльных дэпрывацый. І другі блок — гэта эканамічныя дэпрывацыі, матэрыяльныя рэсурсы, жыллё, фінансавыя рэсурсы, гэта тое, што звязана з даходамі. І сама прафесійная дзейнасць адносіцца да эканамічных блокаў і абмежаванню прафесійнай дзейнасці ці некаторыя бар'еры. Гэта тое, што я разглядала як эканамічныя дэпрывацыі. Скажы, калі ласка, на аснове якога матэрыяла ты рабіла сваё даследаванне? Даследаванне было выбудавана на якасных метадах, на правядзенні палявога даследавання, на паўструктураваных інтэрв'ю. І я дадала да гэтага даследавання аналіз колькасных дадзеных. Першае, што я зрабіла, гэта наадварот, аналіз колькасных дадзеных. Я хацела разабрацца, колькі ўвогуле жанчын-мігрантак у Літве, таму што з лічбамі была пэўная праблема. Я даследавала жанчын з мігранцкім статусам, якія стала жывуць у Літве. Пераехалі ў Літву пасля 2020 года. Па сутнасці, гэта ў нас каля 15 тысяч. Падаецца, што гэта незначная частка ад 52. Але я ўжо там расказваю направа і налева той факт, што ад гэтых 52 тысяч беларускіх мігрантаў трэба адымаць дальнабойшчыкаў, таму што яны маюць від на жыхарства літоўскі, але не з'яўляюцца жыхарамі, яны не жывуць тут. Гэта вахтавыя мігранты, і іх ужо налічвалася на момант дадзеных 24 года каля 22-24 тысяч. І калі мы прыбярэм з гэтай выбаркі дальнабойшчыкаў, якія ўваходзяць у склад 54 тысяч, атрымліваецца, што жанчын нармальная такая доля. І калі мы разглядаем жанчын у нашым даследаванні, мы бачым, што пасля 2020 года колькасць жанчын-мігрантак беларускіх, яна павялічылася амаль у 3 разы. І гэта ўжо такая нармалёвая лічба. Гэта не толькі тыя, хто далучыліся па ўзнаўленню сям'і, гэта ўжо жанчыны, якія пераязджалі і па сваім асабістым абставінам, то бок не толькі ў складзе сям'і блюкарніка ці далучаліся потым да сям'і, але таксама па сваёй працы. То бок гэта ўжо такая паўнавартасная асобная група, не класічная такая група, якая разглядаецца, напрыклад, эканамічныя мігранты, мужчыны, а следам за імі едуць жанчыны. У нашым выпадку у Літве жывуць розныя жанчыны з рознымі прычынамі эміграцыі, і колькасць іх значна павялічылася пасля 2020 года. І калі ўжо мы бачым, што колькасць павялічылася, значыць, гэта будзе такая цікавая група са сваімі асаблівасцямі адаптацыі і інтэграцыі, якія ўжо я даследую праз якасныя даследаванні. То бок я праводзіла паўструктураваныя інтэрв'ю, 17 інтэрв'ю правяла з жанчынамі ва ўзросце, падаецца, ад 24 до 55 год. Выбарку складала, яна не будзе рэпрэзентатыўная для той колькасці жанчын, якія жывуць у Літве, але яна прадстаўляе розныя групы, узроставыя групы, розныя групы па прычынам эміграцыі. То бок у даследаванні жанчыны са статусам бежанцаў, жанчыны, якія пераехалі як высокакваліфікаваныя спецыялісткі, і жанчыны, якія пераехалі з гуманітарным ДНЖ, то бок это не абавязкова будуць палітычныя бежанцы, але прычынай іх эміграцыі сталі гуманітарныя прычыны, то бок рызыкі даследавання ў Беларусі ці ўвогуле каштоўнасныя рэчы, нежаданне працягваць жыць у Беларусі. Гэта асабліва было пасля 22 года, пасля пачатку вайны. Гэта называецца ў міграцыйнай статыстыкі дадатковыя прычыны, яны не пазначаюцца канкрэтна, але часцей за ўсё тут размова ідзе пра гуманітарныя
прычынам. Такім чынам складалася першапачаткова выбарка, а надалей, калі я ўжо сабрала, мне падаецца, 12 ці 13 інтэрв'ю, мне не хапала некаторых аспектаў, менавіта эканамічных, дабіралася гэта ўжо праз запыт жанчын з канкрэтна прафесійным статусам. Гэта тычыцца блю-карт спецыялістак, высокакваліфікаваных спецыялістак. Мне было важна параўнаць досвед па эканамічным дэпрывацыям жанчын, якія знаходзяцца тут як высокакваліфікаваныя спецыялісткі, то бок з такім нармалёвым узроўнем дахода, і жанчыны, якія часцей сутыкаліся з прафесійнымі і эканамічнымі абмежаваннямі. Пераязджалі не на канкрэтнае месца працы, не мелі такой фінансавай стабільнасці, як, напрыклад, рэлаканткі з блю-картам. Такім чынам складалася выбарка. Для інтэрв'ю быў падрыхтаваны гайд з 10 блокаў пытанняў. Блокі выбудоўваліся як шлях мігранткі. Першае гэта жыццё ў Беларусі, надалей прычыны пераезду, выбар краіны пераезду, першапачатковая адаптацыя па розных напрамках, паўсядзённае жыццё, прафесійная адаптацыя. Калі гэта былі мігранткі з сямейнымі абавязкамі, далучаліся пытанні пра адказнасць за дзяцей, паралельныя трэкі мігранцкія дзецкія. Наступнае пытанне ўжо тычыліся абмежаванню, тое, што я гаварыла, у сацыяльнай сферы, здароўе, сацыяльныя стасункі, сацыяльнае забеспячэнне, падтрымка, эканамічныя, гэта па даходу, патрэбах. Такім чынам выходзілі мы на апошні блок у мяне быў звязаны з агульным адчуваннем жанчын у эміграцыі і бачаннем сваёй будучыні. 10 блокаў яны выбудоўваліся як шлях, праз які праходзяць жанчыны, да той кропкі, у якой мы сустрэліся, і ў гэтай кропкі, як яны бачаць сваю будучыню у гэтай краіне, якая была прымаючым бокам. Гэта такая метадалогія. Скажы, калі ласка, з якімі выклікамі і складанасцямі ты сутыкалася падчас даследавання? Напэўна, найбольш такі складаны выклік быў аналіз дадзеных, што тычыцца збору наратываў гісторыі мігрантак. Я ўжо да гэтага крыху прызвычаілася, то бок маю такі грунтоўны досвед палявых работ, інтэрв'ю і фокус-групы. З гэтым было прасцей, але з аналізам і выбудоўванню структуры даследавання гэта было выклікам, таму што першапачаткова я бачыла адну структуру даследавання. Не тое, што гэта была гіпотэза, а былі такія думкі, што эканамічныя, напрыклад, і матэрыяльныя абмежаванні гэта будуць такія самыя значныя дэпрывацыі і прававыя. Насамрэч, калі сабраныя гісторыі аналізавала, то крыху фокус змясціўся, і трэба было гэта пераасмысліць, адрэфлексаваць гісторыі і схематычна ставіць, як размяркоўваецца дэпрывацыі і якую увогуле ролю яны у жыцці жанчын-мігрантак адыгрываюць. Таму што мне падавалася, была гіпотэза такая, што сутыкненне з дэпрывацыямі на стадыі адаптацыі. Большасці гэта адбываецца на адаптацыі, таму што калі жанчыны праходзяць праз адаптацыю першасную, другасную і ўваходзяць у трэк інтэграцыі, то на інтэграцыю ўжо гэтыя дэпрывацыі яны пераадольваюцца, рызыкі змяншаюцца. На адаптацыю усе з гэтым сутыкаюцца. І падавалася, што гэта даволі такі драматычны досвед. І што можна іх разглядаць як драматычны досвед, які мяняе жыццё. Але насамрэч мяне здзівіла гэтая высокая адаптыўнасць і ўспрыманне дэпрывацыі. Гэта проста ўспрымалася як данасць. Адаптыўнасць жанчын настолькі высокая, што тыя абмежаванні, яны ў асноўным вырашаліся за конт не рэсурсаў, нават змены паўсядзённых практык і паводзінаў, за конт адаптыўных стратэгій жанчын. Самым такім драматычным выклікам з'яўляецца не эканамічная дэпрывацыя ці сацыяльная дэпрывацыя, а такі стан невызначанасці, якім знаходзіцца перманентна, не ўсе, мае ўсе гераіні знаходзіліся. І гэты стан
Невызначанасць у адзін момант гэта невызначанасць яна ўплывае на сацыяльнае самапачуванне. У другі момант гэта ўплывае на фізічнае, на эканамічнае, фінансавае. Невызначанасць з'яўляецца вось нібыта такім прадуктам міграцыі, як працэса з аднаго боку. З другога боку, гэта такі вось прадукт палітычнай павесткі той краіны, у якую пераязджаюць беларусы. У дадзеным выпадку это Літва. І з трэцяга боку, у найменшай ступені гэта невызначанасць звязана з персанальнымі, з асабістымі умовамі жыцця кожнай гераіні, кожнай удзельніцы. І таму самі дэпрывацыі яны нестабільныя, не фіксіраваныя, яны вось узнікаюць, да іх адаптуюцца, а найбольшай праблемай з'яўляецца невызначанасць, гэта не абстракцыя, гэта тое, што акрамя таго, што вось гэта суправаджае жыццё мігрантаў, гэта вось тое, што ствараецца у тым ліку і прымаючай краінай. І гэта вельмі такая вось істотная рэч, якая і ўплывае на магчымасці перадольваць рызыкі дэпрывацыі. Яны ўсё роўна будуць узнікаць. Яны проста вось у нейкі перыяд, першы перыяд адаптацыі, яны ўзнікаюць. Але наколькі мы здольныя гэта перадольваць, гэтыя рызыкі дэпрывацыі, залежыць ад умоваў, у якіх мы знаходзімся. Вось гэтую вось цепочку даволі складана было вызначыць у гісторыях. Тое агульнае, што пасля таго, як я ўжо там апрацавала усе інтэрв'ю, вось толькі яно стала вызначацца, ну і гэта падае такі матэрыял, далей пра гэта размышляць, што можна ўвогуле з гэтым рабіць, таму што асабіста ўсе імкнуцца забрацца са сваім уласным жыццём і перадольваць рызыкі. Але ёсць рэчы, якія не залежаць ад паводзінаў, адаптацыйнай стратэгіі жанчыны, яны залежаць вось ад гэтага кантэксту невызначанасці, у якім мы знаходзімся. А скажы, калі ласка, якую ролю адыграў вось твой асабісты міграцыйны досвед? У пачатку ты адзначыла, што даследаванне па міграцыі павінны рабіць мігранты, мігранткі. Вот як ты аналізуеш гэты унёсак, альбо як гэта паўплывала у тым ліку на вынікі даследавання? Ну, мне складана сказаць, як гэта паўплывала менавіта на вынікі даследавання, таму што вынікі яны абазначаны, апісаны, але гэта не фінальная кропка, таму што вось я, напрыклад, зараз знаходжуся ў працэсе інтэграцыі, а інтэграцыя, яна расцягнута, вось колькі я буду тут жыць, столькі я буду інтэгравацца. Напрыклад, адаптацыя, я так думаю, што ў мяне ўжо там скончылася, вось я тут інтэгруюся. І ёсць у інтэграцыі свой пачатак, няма канца, таму што гарызонт нібыта у інтэграцыі, вось калі ты адчуваеш сябе часткай прымаючага грамадства. Але калі вось гэта адчуванне прыходзіць, я ні ў гэтым даследаванні, ні ў іншых, пакуль вось сваіх герояў не чула такой фразы, што я тут адчуваю сябе, не трэба адчуваць сябе дома. У кожнага сваё пачуванне дома і розныя кантэксты з гэтым звязаны. А вось пачуваць сябе часткай грамадства, гэта тое, што такі маркёр паспяховай інтэграцыі. Пакуль што я пра сябе, напрыклад, не магу гэта сказаць, і гэта тое, што вызначае мой даследчы фокус. Наколькі гэта ўвогуле магчыма, па-першае, наколькі гэты шлях жанчыны-мігранткі, з майго персанальнага досведу у мяне ёсць дзеці, з якімі я пераехала, і я несу адказнасць, таксама, як і другія жанчыны з мігранткай сямейнымі абавязкамі, не толькі за сваю інтэграцыю, але за інтэграцыю сваіх дзяцей. Я ў дадзеным выпадку з'яўляюся і агентам інтэграцыі, таму што звязваю сваіх дзяцей з інстытутамі прымаючага грамадства, я ў іх разбіраюся для таго, каб дапамагаць сваім дзецям інтэгравацца тут, праходзіць з імі паралельна вось гэты шлях інтэграцыі, каб яны, магчыма, адчувалі сябе часткай гэтага грамадства. І я, як жанчына з абавязкамі сямейнымі, павінна вельмі шмат чаго ведаць пра інстытуты. І ўжо на ўзроўні інстытуту я так вось як рыба ў вадзе, там ведаю, як што працуе, дзе што знаходзіць, тое, што трэба для дзяцей, каб яны тут пачуваліся. Былі на шляху інтэгравання, больш упэўненымі крокамі пайшлі. І досвед таго, што я праходзіла стадыі прафесійнай інтэграцыі, зараз усе працую ў літоўскай інстытуцыі, але таксама не пачуваю сябе часткай гэтай інстытуцыі, таму што я працягваю даследаваць мігранцкі досвед канкрэтна сваёй нацыянальнай групы. То бок мая тэма ўсё роўна звязана з Беларусю, і прафесійная інтэграцыя яна ёсць, але яна спарадычная. На
вызначаным адрэзку часу. Гэта не тое, што праходзіў мой шлях прафесійны ў беларускай акадэмічнай інстытуцыі, у якой я працавала раней. Тут гэта па-іншаму. Я гэта адчуваю, то есть вось у меня досвед эмігранткі з бацькоўскімі абавязкамі, інтэграцыйны досвед прафесійнай інтэграцыі. І гэта дае мне нейкае разуменне таго, як гэта можа быць, дае глебу для пытанняў. І вельмі яскрава праяўляецца менавіта ў пытаннях інтэграцыі дзяцей, калі вось ты паравозікам гэтыя трэкі за сабой цягнеш паралельнай інтэграцыі дзіцячай і разбіраешся вось як даследчыца і як агент інтэграцыі для сваіх дзяцей у тым ліку. І гэта вось такая цікавая рэч. Калі б, напрыклад, у мяне не было такога досведу, я б не ведала, гэта не ўключанае назіранне, гэта проста вось такі шлях мігранцкі ты праходзіш і ты ведаеш, ты павінна ведаць, што рабіць, як банальна да доктара запісацца і папасць у той час, у які ты там натыкала сабе у праграмкі. Вось такія рэчы, калі іх не зробіш, вось не адтэсціш на сабе, іх складана было б апісваць, таму што яны кажуцца простымі, але насамрэч яны у кагосьці вось маіх рэспандэнткаў знаёмства з такімі простымі інстытутамі, як сістэма аховы здароўя для дзяцей, у некаторых выклікалі псіхалагічны і следам фізіялагічны боль, калі не атрымоўваецца, банальна зрабіць нейкі запіс, там не можаш разабрацца. Такія расчараванні і дадатковыя стрэсы. То бок досвед карысны, ты гэта прачуваеш, дадае фактуры, але увесь час ёсць неабходнасць вось свой досвед не параўноўваць, а супастаўляць, ці наколькі гэта распаўсюджана. Калі я праводзіла інтэрв'ю вось у межах лабараторыі, вельмі шмат чаго перасякаецца, асабліва, вось паўтаруся, гэта тычыцца досведу сямейнага, менавіта сямейнай міграцыі, гэтых сямейных трэкаў. Ці ёсць што такое напрыканцы дадаць, штосьці, што я не запыталася? Я, магчыма, хацела б сказаць яшчэ вось такую важную рэч. Яна не была прапісана ў даследаванні такім яўным чынам, але гэта тое, што апісваецца ўвогуле ў фемінісцкіх даследаваннях міграцыі. Такая значная дэпрывацыя жанчын, гэта прававая дэпрывацыя, звязаная са статусам і з залежнасцю ад статуса мужа, напрыклад. Тое, што я бачыла ў даследаваннях, яно прапісана, але хацелася б прагаварыць больш падрабязна пра гэта. У даследаванні, у інтэрв'ю прагаворваецца такая рэч, вось ёсць статус блю-карт. І частка маіх рэспандэнтак, яны са сваім асабістым статусам тут былі, а некаторыя былі са статусам, атрыманым па блю-карту мужа. Гэта калі высокакваліфікаваны спецыяліст, ён прыязджае разам са сваімі залежнымі чальцамі сям'і. У тым ліку жонка і дзеці ўваходзяць у гэты статус. Тое, што я назірала, вось даследаванне скончылася, але я працягвала стасункі з некаторымі рэспандэнткамі, якія ў выніку разладу сямейных адносінаў страчвалі гэты статус. 2 такіх кейса было, калі ў выніку развода жанчыны страчвалі легалізацыю і знаходзіліся ў такім вось таксама стане невызначанасці, калі уласны кейс, напрыклад, быў першапачаткова гуманітарны, але потым перакваліфікаваны таму блю-карт пры легалізацыі, і ўжо ўзнавіць нельга было. І вось гэта залежнасць, яна у сітуацыі іміграцыі вельмі моцна ўплывае на жанчын. І вось гэтыя умовы легалізацыі таксама яны ўплываюць, і следам за вось гэтай прававой абмежаванасцю ідуць і наступныя дэпрывацыі, пра якія я расказвала, сацыяльныя, эканамічныя, звязаныя са стратай легальнага статуса па ўзнаўленню сям'і. І пра гэта расказваюць жанчыны. Гэта тое, што тычыцца жанчын у большай ступені, становіцца вось такой, мне падаецца, актуальнай праблемай, таму што ўжо вось момант першай эміграцыі, першай ваўны пасля 20-го года ўжо больш за 5 год прайшло, і гэтыя вось все сямейныя стасункі, яны ўскладняюцца часткова за конт эміграцыі, і вось да такіх вынікаў таксама могуць прыводзіць, і гэта вось тое, што таксама варта было б даследаваць і на што звяртаць увагу.
Сямейныя ролі гэта тое, што мне падаецца важным у даследаванні жаночага досведу міграцыі. Калі міграцыя мае сямейны характар, у выпадку большасці жанчын удзельніц даследавання, то для жанчын яна абарошваецца падвойнай нагрузкай інтэграцыйнай, калі ты нясеш адказнасць не толькі за сваю адаптацыю, інтэграцыю, а і за адаптацыю, інтэграцыю ўсіх чальцоў сям'і. Гэта ў асноўным гэта тая нагрузка, якую выконваюць жанчыны. Разбірацца з адукацыйнымі, аховай здароўя, увогуле псіхалагічным станам дзяцей, мужа, напэўна. Гэта такія вельмі істотныя моманты жаночага досведу міграцыі, на якія я звярнула ўвагу, калі аналізавала дэпрывацыі непасрэдна. Вось гэта тое, што вынікае з гэтага даследавання, і тое, што я працягваю рабіць у межах іншага праекта. Гэта вось праект, які называецца «Зробім міграцыйную палітыку больш арыентаванай на сем'і. Досвед беларускай міграцыі ў Літву», дзе канкрэтна аналізуецца працэс інтэграцыі сямей. І ўжо ў гэтым праекце, в гэтых даследаваннях там больш сямейныя сферы, і там роля жанчын у агентнасці жанчын я її бачу больш яскравай і больш адкрывае досвед міграцыі жанчын, больш такім робіць яго поўным, яскравым. Дзякуй вялікі, Наталля. Дзякуй вам. З вамі была Таня Арцімовіч, сурэдактарка нумару, і госця Наталля Шэрбіна. А ў наступным падкасці мы сустрэнемся са Світланай Одынец, якая распавядзе пра асаблівасці украінскай міграцыі ў Еўропе. Да сустрэчы!